Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Сённяшні дзень пачнем з абмеркавання з аналітыкам Украінскага інстытута будучыні Ігорам Тышкевічам. Добрый дзень, Ігор. Вітаю. Ігор, давай, можа быць, пачнем ўсё ж такі з любімай апошнімі днямі нашай тэмы, гэта санкцыі, а дакладней з такога вось аспекту. З'явілася інфармацыя, што, маўляў, вось ужо бліжэйшымі днямі можа быць разгледжаны, ухвалены 5-й пакет санкцый у дачыненні да беларускага рэжыма. Калі некалькі месяцаў там нешта не маглі нешта прыдумаць, узгадніць, там нешта ўсё разважалі з 4-м пакетам санкцый, а тут вот буквально пару тыдняў і ўжо абяцаюць новы пакет. Чаму? Адкуль вось такая паспешлівасць і санкцыйная актыўнасць? Што яе прычыны? Ну, ведаешь, я думаю, ты памятаешь цитату с одного старого советского пропагандистского фильма российской мовой «Они не могли отступить». Вось станом на зараз адносіны Еўрапейскага Саюза і афіцыйнага Менску яны якраз таки цалкам укладаюцца ў гэтую формулу, таму што з аднаго боку краіны ЕС, якія не маюць доўгатэрміновай стратэгіі датычнай Беларусі і не мелі яе апошні год 15, яны спрабуюць нейкім чынам паўплываць на развіццё падзеяў, але вынікаў няма. Афіцыйны Менск таксама пайшоў на эскалацыю, не думаючы пра нейкі пошук кампраміса на дадзеным выпадку, на дадзеным этапе. І станам на сёння падаць, што называецца, руку на перамову, або сказаць: «Окей, давайте спынемся», гэта небяспечна для абодвух бакоў, для еўрапейскіх палітыкаў. Гэта азначае, што прызнаць папярэднія дзеянні неэфектыўнымі і асабліва, напрыклад, на фоне хуткага сыходу Ангелы Меркель гэта недапушчальна. Ну і плюс з пазіцыі Літвы і Польшчы для афіцыйнага Менску зрабіць публічны крок, што называецца, насустрач. Гэта таксама прызнаць пэўную слабасць сваіх пазіцый, што у аўтарытарнай дзяржаве недапушчальна, таму што зноў-такі, працытую стары мульцік, савецкі Акела прамахнуўся, вот Акела не можа прамахнуцца. Таму абодва бакі да наступнага этапа развіцця палітычнага крызіса яны падымаюць ставкі. Ну, даруйка вас, калі гэта закон жанра, калі можна так сказаць, таму што у дадзеным выпадку палітычная мэтазгоднасць она стаіць вышэй за здаровы глузд. І да якога ўзроўню гатовыя падвышаць гэтыя стаўкі? Які вот наступны ўзровень палітычнага крызісу? Ну, наступная гэта, скажем так, спроба класці далей. Калі пра падвышэнне ставак, ну, на жаль, мы ідзем, то, што адбываецца навокал Беларусі, гэта вельмі падобна на кейс Венесуэлы. Прычым тут нават па часе, па таймінгах вельмі вялікае падабенства, і асабліва пазіцыя Еўрапейскага Саюза. Таму следам за гэтымі санкцыямі гэта будзе пашырэнне на фінансавы сектар, гэта будзе, скажем так, спроба абрубіць іншы, але пры гэтым максімальна пакідаючы магчымасць зарабляць уласным кампаніям. Так же сама, як з Венесуэлай, быццам бы санкцыі супраць нафтавай галіны, але сумесна прадпрыемствы, напрыклад, з іспанцамі, з італійцамі яны працавалі і працуюць дасюль. Таму, ну, такі падыход. Калі казаць пра наступны этап, наступных этапаў можа быць некалькі. Ну, умоўна кажучы, калі можна пачынаць гаварыць, гэта калі з'явіліся нейкія новыя ўводныя. Новыя ўводныя яны могуць быць альбо знешнепалітычныя, што малаверагодна, альбо унутрыпалітычныя. Гэта раптам так здарыцца, што у атачэнні Лукашэнкі пачнецца такое відавочнае абражэнне, але гэта станам на сёння малаверагодна. Але наступны этап – гэта прэзентацыя Канстытуцыі, так званы, ад Александра Лукашенка, выхад на рэферэндум. Гэта першае акно магчымасці для пачатку пэўных кансультацый, што далей. Другое акно магчымасці – гэта пасля гэтага так званага рэферэндума, хутчэй за ўсё будзе зацеяна доўгае абмеркаванне выбарчага кодекса і яго дэмакратызацыі. Ну вот гэта другое акно магчымасцяў.
Но третье окно магчымасцяў гэта ўжо будзе хутчэй у 23-м годзе, калі абодва бакі пабачаць, што калі першыя два не будуць выкарыстаны, далей абодва бакі пабачаць, што нічога, што называецца, атрымаць сабе ў бонусы не выпадае, ну і просто сядуць з агульнай тэзы, ладно, давай пра што-небудзь пагаворым. Калі вот казаць пра эліты вакол Лукашэнкі, ёсць такое меркаванне, што, маўляў, еўрапейскія санкцыі, якія закрануць гэтыя эліты, ну найперш бізнес-нейкія эліты, так званых алігархаў, яны пачнуць задумвацца, што ну вот ці варта трымацца каля такога лідара, які там знаходжанне побач з якім наносіць шкоду тваім інтарэсам і пачнуць альбо разбегацца, альбо там нешта думаць там пра сябе. Наколькі гэта верагодна? Ці спрацуюць санкцыі ў гэтым накірунку? Глядзі, гэта можа быць верагодна пры адной умове. Калі людзям прапануецца альтэрнатыва. Гэта азначае, што вот ёсць пэўныя умовы існавання сёння, якія прадказальныя, а бізнес любіць пэўную прадказальнасць. Яны могуць не задавальняць, але яны зразумелыя. І з другого боку, што называецца пустэча. Тут я могу привести прыклад тых самых алігархаў у атачэнні Пуціна. Спрацавалі пагрозы санкцый або ціск толькі да тых, хто меў магчымасць і меў нейкія перспектывы хутка вывесці бізнес за мяжу. Я так, той же самый, я не кажу про Ходорковского, які сеў, і пэўная пазіцыя сумна вядомого Гуцыльева, яшчэ некаторых, якія на пэўным моменце дыстанцыяваліся ад Пуціна. Так, это магчыма. Але у беларускім варыянце ёсць пэўныя умовы існавання, часта густа надалёка не горшыя, і ёсць пагроза санкцый, можна гаварыць пра кампенсатары, але калі ты, умоўна кажучы, пачнеш аддаляцца ад Лукашэнкі, а што замест гэтага? І вот замест гэтага няма прапазіцыі з іншага боку. Ну, прыведу просто вельмі просты прыклад. Добра, мы гаворым пра тых, хто валодае, допустим, сельскагаспадарчымі актывамі. І апаненты Лукашенко говорят, проявите свою громадянскую позицию. Окей. Але у человека у Зарана, допустим, 200 тысяч гектаров земли. Какую позицию он будет проявлять? И он не программист, он не может съехать. Наступное питание. Наступное натуральное питание. Что у нас будет с кредитованием при измене улады? Что у нас будет с рынками сбыта? Что у нас будет с падтрымкай? Что у нас будет с угнаениями? Что у нас будет... Урэшце-рэшт, ці можна будзе купляць землю ці арендаваць. І вось гэта пытанне, поку не адкажуць, скажем так, апаненты Лукашенко, гэта чалавек не дёрнецца. То ж сама з вольнымі эканамічнымі зонамі. Ёсць пэўная камфортная мова існавання, ёсць зразумелая пэўная схема. Да, ёсць час ад часу нелагічная воднасць з боку ўлады, але да гэтага таксама звыкаюць. З іншага боку, окей, што з тэхналагічным экспартам, што з нетэхналагічным, што з рынкамі збыта, што з праграмамі экспартнага крэдытавання, якія вельмі, скажем так, вельмі дапамагаюць прасоўванню на новыя рынкі. Вот дапоку няма адказу з другого боку, гэтыя людзі могуць нават не падтрымаць Лукашенко, яны не дзёрнуцца. Таму што, як у песні Высоцкага, в ответ цішына. Вот покуль в ответ цішына, нічога не будзе. З іншага боку, сам Лукашенко, ён стварае, скажем так, вельмі добрую глебу для того, каб працавалі яго апанентам. Звярні ўвагу на ягонай апошняй заявы пра тое, што вот сэзамі набаловаліся і давайте, может быть, хватит. На хвілінку сэз гэта каля 25% беларускага экспорта. І прычым, калі адкінуць калійку і нафту, то гэта больш за палову тэхналагічны экспорт. І натуральна, што рэзідэнты вольных эканамічных зон задумваюцца. Так, там ёсць у гэтых зонах як нармальна прадпрыемства тэхналагічна, так і, назовем так, кармушкі мясцовых чыноўнікаў, што там друкарскі салон. Але пытанне агульны такі наезд на гэтую сістэму, замест таго, каб пашыраць на всю Беларусь, што давайте будзем заважаць, так ён багата каго з прадпрымальнікаў прымусіць задумацца. Але, ізноў-такі, задумацца гэта не азначае зрабіць. Таму што задумацца гэта, а якая прапанова з другого боку? Калі з другого боку прапановы няма, ну окей, ён будзе задумвацца, якім чынам выжываць у цяперашняй сістэме. Так, паслядоўны спадар Ігар, чарговы каменьчык у бок як і штаба Святланы Ціханаўскай, так, відаць, і народнага антыкрызіснага ўправлення Павла Латушкі, якія вось такіх прапановаў і не робяць.
Ну, слухай, што казаць? То бишь, я пра гэта гаварыў у жніўні, я пра гэта гаварыў у верасні, у лістападзе, далей. Ну так, калі крызіс зацяжны, ну гэта законны жанр, што калі супрацьстаянне ўжо выходзіць з эмацыйнага, то тады выйграе той, хто фармуе тэзавую базу. Ну, прашу прабачэння, так змяняліся рэжымы ў большасці краінаў свету, там, дзе змены былі паспяховыя. І тыя, хто не пераходзіў з эмацыйнай часткі, тыя завальваліся, тыя правальваліся ў сябе, ну таму што яны заставаліся на эмацыйнай хвалі. Ну, я пра гэта казаў, буду казаць, буду паўтараць яшчэ дзесяткі разоў, магчыма, дойдзе. Ну вось, дарэчы, Кастусь Прусаў, наш глядач, і пытаецца: паважаны Ігар, а ваш рэцэпт для перамогі народа Беларусі з 3-5 пунктаў? Ну, глядзіце, пытанне, што разумець пад перамогай? Першае, вызначыцца, чаго ты хочаш. Потому что одна справа – гэта мы здымаем Лукашенко и все, другая справа – гэта змена сістэмы і змена алгарытму, по якіх робіцца беларуская палітыка. Трэцяе, чаго ты хочаш, ці будзеш ты чапаць знешнепалітычнае пазіцыянаванне. Таму першая хваля, так, яна стварыла дастаткова моцнае падґрунце для таго, каб далей развіваць працэс, развіваць сваю палітыку. Потому что каля мільёна ядра пратэстаў такого не было ніколі. Окей, гэта ў цябе ёсць. Першае, гарызантальная сувязь. Калі б'юць па вертыкальнай сувязі, гарызантальная сувязь, абмен інфармацыяй, абмен дадзеных. Другое, гэта прарыў інфармацыйнай блакады. Гэта, даруй, калі ласка, тут можна паглядзець, як працавала тая ж сама салідарнасць, потому что сацыяльныя сеткі гэта добра, гэта мусіць быць. Праца у эфіры гэта мусіць быць, але таксама выхад на новыя групы, прычым не з прапаганды. Мяне вельмі, скажем так, палохае то, што прапаганду завальваецца абодва бакі. А якраз такі, калі ідзе прапаганда, то на кантрасце вельмі добра выглядае, калі гэта нармальнае інфармаванне. Трэцяе, гэта выхад на розныя групы. Трэба перастаць думаць, што аўтарытарная сістэма гэта піраміда маналітная. Там ёсць розныя групы. Гэта спроба выхаду на розныя групы, няхай апасярэдавана, просто праз тыя ж самыя свае тэзы. Што ты будзеш рабіць? Так, гэта не хуткі працэс, на жаль. Чацвёрты, гэта выхад на знешніх партнераў, прычым не толькі на тых, хто тебе дапамагае сёння, а тых, хто да тебе можа кепска ставіцца, таму што аналагічная прапанова, якая будзе Беларусі, яна цікава Кітаю, яна цікава Турэччыне, яна цікава іншым. Спроба паразмаўляць. Данясенне альбо публічна, калі немагчыма зрабіць гэта куларна, альбо куларна сустракацца. І нарэшце чацвёртае, гэта паслядоўнасць. Гэта азначае, што калі ты пэўную вулічную акцыю, пэўную актыўнасць анансуеш, альбо ты яе робіш, ну, альбо не анансуй наогул. То бишь, трэба пралічваць, прынамсі, тыя кропкі выхаду з анансаваных масавых акцый або з анансаванага падвышэння ставак, потому што ёсць максімальныя патрабаванні, якія вельмі рэдка дасягаюцца. Ёсць дапушчальныя, ёсць выхад на моманце, калі нешта не атрымалася. Для кожнага з гэтых элементаў патрэбна свая камунікацыя, каб проста не расчараваць людзей. Ну і нарэшце яшчэ адно. Гэта вельмі проста. Адрозненне ядра беларускіх пратэстаў тое, што плацежаздольнае. Это означае фактычна стварэнне купы маленькіх групак. Вот, дарэчы, не толькі крытыкуюць па медыках, ідэя вельмі цікава запісацца на медыку. Фактычна тое, што в Украіне называецца свій до свого по свае. Это означае сістэма адносна замкнёная, дзе і звычайна камерцыйныя замовы, і дзе кансультацыйны і іншае, тое, што фактычна грамадскае, яно размяшчаецца сярод сваіх. Але гэта пытанне зноў-такі гарызантальных сувязей. Дапокуль мы будзем спрабаваць звальваць Лукашенко праз выбудову яшчэ адной піраміды, ну, прашу прабачэння, гэта ідэі, яны проста песок, таму што яны руйнуюць як адно, так і асновай адной, так і другой сістэмы. Ігор, давай вернемся яшчэ да санкцый, але ад еўрапейскага накірунку да паўднёвага. Украіна. Ўсё ж такі Украіна выказваецца за падтрымку еўрапейскай такой пазіцыі, палітыкі, але ці далучыцца і ў якім выглядзе Украіна да еўрапейскіх санкцый? Ну, гэта залежыць па-першае, ад таго, наколькі моцны будзе ціск на афіцыйны Кіеў. Таму што такі ціск палітычны пэўны ёсць. Другое, гэта ад унутрыукраінскага баланса сіл, таму што
Украіна, уключыўшыся ў першую хвалю, она, в прынцыпе, не атрымала патрэбных бонусаў. Зараз, ну, назовем так, пауза. Прычым гэта пауза, калі казаць пра санкцыі, то з таго, што дзейнічае, рэальна дзейнічаюць, ну, хіба што авіязлучэнне, таму што, напрыклад, санкцыі супраць МАЗа адменены судом. Ось, таму у беларуска-украінскіх адносінах станам на сёння ёсць хутчэй пагроза санкцый, але украінскае кіраўніцтва пакуль не вызначылася з тым, у якім алгарытме, у якой логіцы оно будзе дзейнічаць далей, таму што калі ёсць эканамічныя санкцыі Еўрапейскага Саюза, ёсць адпаведна ўнутрыеўрапейскія кампенсатары, у тым ліку фінансавыя, якія даступныя для дзяржаў. Украіна па-за гэтымі механізмамі, гэта азначае, што калі уводзіць санкцыі, она ўводзіць на, ну, што называецца, на свой страх і пад сваю адказнасць. І наўрад ці атрымаецца, ну, пэўнай мераю кампенсаваць фінансава, ну, пэўныя вялікія страты. Яшчэ адзін пункт – гэта, ну, вялікае пранікненне часткі беларускіх тавараў на украінскі рынок. Таму Украіна у любым выпадку она будзе пазбаўляцца ад крытычнай залежнасці тут пытанне не толькі нафты, па цэлых групах тавараў, але пры гэтым будзе вельмі асцярожна падыходзіць да менавіта поўную меру уключэння рэжыму эканамічных санкцый. Але наступныя крокі вельмі моцна залежаць ад таго, афіцыйны Кіев, ён выбере, які з варыянтаў ён выбере. Поўная канфронтацыя, але ў такім выпадку гэта, ну, вымагае сваёй палітыкі, у тым ліку на еўрапейскім, амерыканскім накірунку, і зноў-такі пытанне кампенсацыі, пытанне падтрымкі. Магчымасці пасярэдніка, тое, што рабіў Ющенка, альбо на пэўным этапе выхаду на рэжым закрытых вачэй, заключаных вачэй, закрытых ушэй. Што мы нічога не бачым, просто супрацоўнічаем, зарабляем грошы. Пакуль у кожнай з гэтых груп, у кожнай з гэтых канцэпцый ёсць свае прыхільнікі, свае лабісты. Так, рэжым заплюшчаных вачэй найменш, скажем так, папулярны. Але з астатніх двух это два розных алгарытмы. Адпаведна, казаць пра ўключэнне ці не ўключэнне санкцый, ну, на пачатку, прынамсі, атачэнне Зеленскага мае браць. Хацеў бы крыху іншы накірунак, можа быць, нечаканы паварот нашай размовы, таму што пра санкцыі яшчэ ёсць што і пра іншыя аспекты пагаварыць. Мяне вот асабіста вельмі напружвае даволі частыя апошнім часам візіты ў Беларусь кіраўніка Савета бяспекі Расіі Мікалая Патрушева. Вот такое адчуванне, што ездзіць ужо ў Беларусь як на працу да сябе там у офіс. Ці ёсць у гэтым пагроза? Што за гэтым стаіць? Ну, по вялікім рахунку пагроза такіх візітаў, менавіта пагроза да ступені самастойнасці афіцыйнага Менску, она натуральна ёсць. Ось, яна дастаткова вялікая, таму што Патрушеў, як бы там ні было, ён, наколькі я магу судзіць, ён станам на сёння адзін з каардынатараў беларускага накірунку. Паколькі гэта Савет бяспекі, то гэта і эканоміка, і вайсковая сфера, ну, але у выпадку з Патрушем ключавое гэта станам на сёння гэта пытанне інфармацыйных сетак, то бишь абмен інфармацыі, кантроль за інфармацыйным полем, гэта пытанне супрацоўніцтва, прычым такого вцягвання ў моцнае супрацоўніцтва беларускіх сілавікоў, прычым гаворка не толькі пра войска. І гэта пытанне вырашэння вельмі важнае для Расійскай Федэрацыі, пытанне прывязкі наноў да расійскага ВПК, беларускага дзяржваенпрома, які, ну, паспрабаваў з 13-го года выйсці ў вольнае плаванне. І для Расіі гэта непажаданы сцэнарый, адпаведна, Патрушеў гэтым вельмі актыўна займаецца. Гэта нейкім чынам звязана з нядаўняй заявай Сямашкі пра тое, што вось ужо тут эканамічная інтэграцыя Беларусі і Расіі будзе завершаная тут бліжэйшымі ўжо месяцамі і, маўляў, тут з гэтымі дарожнымі мапамі будзе ўсё вырашана бліжэйшым часам. Ну, ён, праўда, гэта казаў ужо не адзін раз, але тым не менш на фоне ўсяго таго, што адбываецца. Глядзі, тое, што Расія прымушае і хутчэй прымусіць Менск да пэўных кампрамісаў, гэта, ну, гэта відавочна, таму што Лукашенко адступаць моцна няма куды. Тое, што афіцыйны Менск спрабуе прапетляць, так, гэта таксама бачна, таму што, ну, хочу нагадаць, што ж сама Сямашка спачатку казаў пра тыя ж самыя карты, што яны будуць гатовы да верасня, зараз ужо, ну, от, што называецца, ну, честное слово, до 1 студзеня 22-го, ну, але доўга абяцанкамі карміць Расію, ну, не атрымаецца зараз, таму што не тая пазіцыя ўжо ў афіцыйнага Менску.
Таму нечым давядзецца афераваць, і тут пытанне, калі мы гаворым пра сумесныя рынкі, то гэта ў тым ліку сумеснае пераціканне капіталу. Гэта пытанне магчымасці, скажем так, удзелу ў прыватызацыі пэўных ключавых прадпрыемстваў беларускай эканомікі. Гэта плюс, калі мы гаворым пра падатковы рэжым, тут вельмі цікавая сітуацыя. Расія гэта дзяржава з сыравінным экспартам, з пераважнай доляй сыравіннага экспарта. Беларусі не так. Тым больш, што Беларусь сваіх рэсурсаў не мае. Адпаведна, падатковае заканадаўства Расійскай Федэрацыі, як бы сказаць, створана, каб адпавядаць структуры расійскай эканомікі. І калі, допустим, адбудзецца уніфікацыя таго ж самого падатковага заканадаўства, то можа так стацца, што Беларусь без расійскай падтрымкі існаваць ужо не зможа, таму што збіральнасць падаткаў якраз такі на іншай базе ўнутры Беларусі, она будзе не адпавядаць патрэбам дзяржавы. І гэта тое, на што спрабуе сціснуць, на што спрабуе выйсці Расія, таму для яе гэта не новае, гэта ціск працягваецца. Ён будзе ісці далей, прычым Масква не збіраецца завяршаць усё 1 студзеня 2022 года, таму што застаецца актуальным пытанне і палітычных канструктаў, застаецца актуальным пытанне контроля экспарта, таму што зверне, калі ласка, увагу заяву расійскай прэсе, што калі нарэшце запрацуюць санкцыі супраць расійскай калійнай галіны, то Расія адкрые свае рынкі для беларускіх угнаенняў. Той, хто хоць крышку разбіраецца ў структуры рынку, он разумее, што Расія экспартёр той же самых калійных соляў. Гэта азначае, што калі Расія адкрывае рынкі, як гэта будзе выглядаць? Хлопчыкі, дзяўчаткі, давайте мы купім танней свае аб'ёмы мы накіруем на водкі. Калі Беларусь вымушана будзе на гэта пайсці, гэта чарговая пастка, на жаль. І такіх пастак, з десятак. Тое ж самае рэфінансаванне крэдытаў, пра што я казаў. Расія будзе актыўна ісці на рэфінансаванне сваіх крэдытаў. Таму што калі паглядзець крэдыт па АЭС, эту крэдытную лінію 1,5 мільярда, крэдыт па ўзбраенню тэхнікі, якой зараз на БТР, на танкі, што былі, яны все маюць пік выплат з 24 по 26 год. Расія стварае такую крэдытную лавушку, калі афіцыйны Мінск, незалежна ад таго, хто будзе кіраўніком Беларусі, якое там будзе прозвішча, ён сутыкнецца з сітуацыяй, калі будзе 3-4 гады, калі трэба плаціць багата і адразу і аднаму крэдытору Расійскай Федэрацыі. І Расія ў такіх выпадках наставіць вельмі простае пытанне, калі людзі хочуць перамову. Добра, давайте асіметрычны абмен, мы пачакаем з грашыма, вы нам кавалачак, што называецца, свой дзяржавы. Я яшчэ вярнуся да пытання санкцый, але з іншага боку, контрсанкцыі, якія уводзіць Мінск. Той ж рыторыка ідзе з боку дзяржаўных СМІ розная, пачынаючы ад таго, што санкцыі не працуюць, да таго, што мы ім адкажам так, што яны яшчэ самі спалохаюцца таго, што на нас тут сваю санкцыйную лапу паднялі. Так вось, тыя адказы, якія дае Мінск, да прыкладу, там выхад з праграмы ўсходняга партнёрства, заява пра скасаванне дамовы аб рэадмісіі, гэтак далей. Гэта нармальныя такія годныя адказы? Пытанне, што лічыць годным, што лічыць эфектыўным. Давай так, з пункту гледжання санкцыі не працуюць. Санкцыі ў любым выпадку надаюцца ў знакі. Іншая справа, што, што называецца, ісціна дзесьці пасярэдзіне, таму што санкцыі яны не будуць працаваць, моцна не паўплываюць на сітуацыю з дзяржаўнымі фінансамі, не кажу пра даходы насельніцтва, на сітуацыю з дзяржаўнымі фінансамі ў 2021 годзе, але яны могуць здацца ў знакі ў 2022. Калі казаць пра контрсанкцыі, берем усходняе партнёрства. Гэта праграма, ў першую чаргу, палітычнага дыялогу. Калі браць, зайсці на сайт Еўрапейскай камісіі, паглядзець мэты ўсходняга партнёрства, гэта супрацоўніцтва прымежных рэгіёнаў, гэта уніфікацыя заканадаўства, збліжэнне заканадаўства з еўрапейскім, гэта уніфікацыя у тым ліку падатковых мытных рэжымаў, гэта правы чалавека, гэта адукацыйныя сумесныя праекты і падыход да агульных стандартаў у вышэйшай адукацыі, і гэта памежная інфраструктура. Цяпер глядзім з пункту гледжання афіцыйнага Мінску. Набліжэнне заканадаўства да Еўрапейскага Саюза. Ці гэта актуальна ці не?
Падатковае, мытнае тое ж самае. Супрацоўніцтва прымежных рэгіёнаў, ну ні шатка ні валка оно ідзе, але яно ідзе паводле іншых праграмаў праз іншыя дакументы. Вышэйшая школа, ну балонскі працэс гэта адзіны, дзе Менск падаў нейкі знак. Правы чалавека, ну для атачэння Лукашенка гэта заўсёды было як чырвоная ноч для быка. З развіццё грамадзянскай супольнасці прыкладна тое ж самае. Што застаецца? Памежная інфраструктура, ну так, на яе давалі грошы, зараз перасталі. У выніку практычная каштоўнасць для афіцыйнага Менску ад усходняга партнёрства ніякая. Плюс Беларусь у большасці такіх сур'ёзных праграм палітычных і так удзелу не брала. Таму тут хутчэй такая палітычная дэманстрацыя. Калі мы гаворым пра дамоў па рэадмісіі, тут станам на сёння таксама палітычная дэманстрацыя, таму што так, дамова падпісаная, але Беларусь на працягу 2 год, гэта азначае да 1 чэрвеня 22 года, з моманту падпісання было 20-м, мае права не прымаць назад асобы без грамадзянства грамадзянаў трэціх дзяржаў, якія незаконна знаходзяцца на тэрыторыі, ну скажем так, Еўрапейскага Союза, таму што зноў-такі двухгадовы пераходны перыяд. Ну але афіцыйны Менск, паколькі якраз такі дамова па рэадмісіі гэта была яна важная менавіта для Еўрапейскага Саюза, то афіцыйны Менск вырашыў згуляць вот такім сігналам, што кшталту вот мы будзем выходзіць з гэтай дамовы. Ну гэта хіба станам на сёння таксама хіба што палітычны сігнал, чым які-небудзь іншы. Але гэты палітычны сігнал можна прымаць як это не дзіўна можа падасца як сігнал да таго, што Мінск гатовы да дыялогу з захадам. Гэта падвышэнне ставак. То бишь Менск, яшчэ раз, што станам на сёння да наступнага этапу у любым выпадку все падвышаюць ставкі. Так Менск стварае моманты незручнасці для Еўрапейскага Саюза і апроч проста палітычных пытанняў, то бишь пашырае базу для дыялогу, каб было чым абменьвацца. Ну звярні ўвагу той ж самай праблемы у Саюза палякаў. Для Польшчы адпаведна прыярытэтам у выпадку, калі перамовы пачнуцца, стане пытанне рэгулявання працы Саюза палякаў. Крыза з бежанцамі, ну гэта таксама, ну, альбо з мігрантамі, гэта таксама іншае пытанне, якое вельмі важна для Еўрапейскага Саюза. Пытанне прымежнага супрацоўніцтва таксама, пытанне дамовы пра рэадмісію. Менск, натуральна, што он будзе пашыраць колькасць такіх вот кропак, каб весці, калі ўжо пачнецца дыялог весці в комплексе і адпаведна казаць: окей, давайте так, мы вырашаем пытанне, ну там умоўна кажа, польскай меншасці, але вы не гаворыце пра свабоду слова хаця б яшчэ 6 месяцаў. Ну і падобна так вот вельмі проста, вельмі прымітыўна, але працуючыя абмены. І як захад успрымае ці ўспрыме ўвогуле такія пасылы на такіх умовах? Наконт таго, ці можа захад успрымаць такія пасылы, калі ёсць важная інфармацыя да захаду, ну паглядзі, калі ласка, сумесную заяву Еўракамісіі Еўрапарламента па новай палітыцы супрацоўніцтва з Расійскай Федэрацыі 16.06.2021 года. Дзе гаворыцца, што так, мы не пагаджаемся з парушэннем правоў чалавека і так далей, але мы гатовы працаваць. Там ідзе вельмі шырокі набор тэмаў, там і Арктыка, і паліўны комплекс, энергетыка, і кібербяспека, і транспарт, і лагістыка, і куча всего. Таму захад, у прынцыпе, ён працуе па такіх схемах. І ў гэтым ягоная слабасць якраз такі ў тым, што публічна сказаць, што окей, ребята, рэальпалітык, яны час ад часу не могуць. І адпаведна падобны рэжым, як Пуціна, як Лукашенка, на гэтым краюць, натуральна. Той же самы Іран, паглядзі, як Іран выходзіць з-пад санкцый і выйдзе. І ўсё ж такі я вот задам зараз пытанне, якое вынеслі у загаловак нашага анонса. У гэтым супрацьстаянні, у гэтым падвышэнні ставак, пры гэтых санкцыйных розных націсках, ці хопіць, ці надоўга хопіць у Мінска сіл супрацьстаяць захаду? Наўпрост у цяперашнім балансе, калі Украіна не далучаецца да ціску, то, в прынцыпе, Менск можа так існаваць дзесяцігоддзямі. Іншая справа, што будзе спаўзаць у бок Масквы. І таму большая частка санкцыйнага ціску, она ўспрымаецца станоўча Расіі, таму што яны бачаць, што окей,
ребята падштурхуюць просто до нас. У выпадку пашырення на іншых партнераў, у выпадку, калі далучаецца Украіна, будзе цяжэй. Але у такім выпадку афіцыйны Мінск пойдзе на пэўныя кансультацыі, кантакты ўжо дзесьці не пазней за 23 год. Калі адбудзецца, я недарма узгадаў Іран, таму што калі адбудзецца выхад з-пад санкцый Ірана канчатковы, гэта можа адбыцца ўжо да верасня, то іранскі рынок ён рэальна каласальны. І па сваёй структуры запатрабаванасці ён вельмі падобны на па патэнцыйнай структуры імпарту. Ён вельмі падобны на украінскі рынок. І тады, улічваючы даўнія кантакты афіцыйнага Мінску з Тэгеранам, гэта можа быць такой палачкай-выручалачкай для афіцыйнага Мінску. Гэта апроч фактара Китая і Турэччыны. Таму тут вельмі залежыць зараз ад пазіцыі на ўсходзе. Тут праграма ў Азербайджане, наколькі Азербайджан уключыцца і дапусціць на свой рынок, у тым ліку аднаўлення Нагорнага Карабаха. Фактар Китая, фактар Ірана, фактар Турэччыны. Фактор Китая мне цікавы ўсё ж таки, наколькі Китай можа негатыўна адрэагаваць на тое, што адбываецца зараз у Беларусі, бо ўсё ж таки гэта перашкода яго праектам, таму ж самому шоўковаму пуці і гэтак далей. Станам на сёння гэта не з'яўляецца перашкодай, таму што з пункту гледжання транспарціроўкі грузаў мы маем наадварот двукратнае павелічэнне кантэйнерных перавозак. З пункту гледжання кропкі лагістыкі якраз кантэйнернай пакуль што таксама няма. З пункту гледжання палітычнай экспансіі станам на сёння Кітай паварочваецца да свету, і якраз такі беларускія эксперыменты з дэмакраты не дэмакраты для яго прынамсі цікавы. У чым ёсць небяспека, гэта для кітайскіх недзяржаўных кампаній, якія думалі, што Беларусь можа стаць такой кропкай падскока на еўрапейскі рынок. Тут так. Гэта будуць думаць. Калі казаць пра дзяржаву, давай за апошні месяц адбылося пасля дастаткова трывалага перапынку, калі браць міжурадавыя такія онлайн нарады па практычных пытаннях, калі не памыляюсь, па мытнай сферы і па сельскай гаспадарцы, две штукі. Яны ідуць дастаткова інтэнсіўна. Таму Кітай ён не будзе, як Расія, умоўна кажучы, рэгулярна прымаць ганцоў з Беларусі. Але вельмі цікава зараз трэба будзе паглядзець, афіцыйны Мінск звярнуўся па крэдытаванні на дабудову балансуючых магутнасцяў не на базе Сіменса, на базе кітайскіх генератараў. Вельмі цікава будзе паглядзець да верасня, ці Кітай пойдзе на гэтую праграму. Таму што частка у энергетыкі Кітай зацікаўлены. Якраз такі першыя 2-3 тыдні ліпеня, калі будзе адказ на гэта, яны проста пакажуць фактар Китая. Наступнае гэта варыянт перакрэдытавання. Таму для Кітайскай Народнай Рэспублікі станам на сёння пакуль што нічога крытычна не змянілася. Пры гэтым ёсць проста пытанні глобальнае супрацьстаяння США, ёсць пытанне выхаду на пэўныя фарматы супрацоўніцтва ці супрацьстаяння з Еўрапейскім Саюзам. Таму Кітай станам на зараз будзе вырашаць гэтае пытанне. Шмат у нас пыталіся ў розных каментарах і пад гэтым стрымам і іншымі наконт таго, што ўсё ж такі пагаршэнне санкцыі, там некае пагаршэнне эканамічнага становішча ў Беларусі, яно прывядзе да таго, што Беларусь будзе даражэй каштаваць для Расіі, а ці захоча Расія плаціць. Так вось, што ўсё ж такі на твой погляд на заканчэнне будзе? Ці будзе плаціць на захаванне беларускага рэжыму і гэтак далей, ці просто скажуць так, раз ужо плаціць, так давайте 6 абласцямі і ўсё. Давай так, станам на сёння, калі мы гаворым пра санкцыйны ціск, окей. Давай паглядзім, ці плаціць Расія за апошнія 2 пакета санкцый. Кантрабандная схема санкцыйнай прадукцыі і кветак на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. Гэта прамыя страты расійскага бюджэта. То бишь, Россия за той пакет санкций, она мусит, что называется, принести шампанское кіраўнікам Еўракамісіі. Берем санкции супраць МАЗа. Наогул цудоўна, тому что ў такім выпадку КамАЗ, які не мае праблем з пастаўкамі тых самых рухавікоў з Нямецчыны, Францыі і так далей, ён спакойненька адымае частку расійскага рынка і канкуруе па коштах. І рано ці позна Расія ставіць пытанне, аднаўляе пытанне 2013 года пра стварэнне холодных з 2 прадпрыемстваў. І зноў-такі у кароткатэрміновай перспектыве гэта пэўныя страты, у сярэднетэрміновай перспектыве гэта, у прынцыпе, выгада, калійная сфера, калі запрацуе.
То, про что мы с тобой казали. Россия прапановывает, давайте ваш калий забираем на свой рынок, а свой будем отправлять на экспорт. Ну, цудоўна, але пытанне, што калі Беларусь выходзіць у так званы агульны рынок з унутрырасійскімі коштамі, напрацуюць у два бакі. Гэта азначае, што хлорісты калій беларускі не будзе прадавацца нават по $200, як для Китая, там, для Індыі. Он будет продаваться по 120 для расейцаў. Расейцы будут продавать за 200 с копейками. Ну, калі ласка, ну хто ад гэтага згубіць? То бишь Россия трымае на іншых накірунках, тому что ты пакеты санкцый, які пакуль што ёсць, яны выгодны России. Ну, вельмі просты прыклад. Можно было, Европейский Союз мог істотна ударить по Российской Федерации, заодно падтрымаўшы Украину. Транзит газа праз тэрыторыю Беларусі. У такім выпадку была забарона на покупку, больше поток пайшоў бы праз Украину, якую ЕС падтрымлівае. Ну і пытанне там з паўночным потоком таксама яно вырашалася у працоўным рэжыме. Але беларуская труба належыць Газпрому. Газпром гэта партнёр, а прынамсі Нямецчыны па паўночнаму потоку 2. Ну нехорошо ж рабіць, скажем так, ствараць умовы, пра якія Газпром губляе свае грошы, правда? Таму так санкцыі, які непасрэдна б'юць па Расіі, но на жаль, у цяперашнім фармаце, у святле дакумента, які прыняты Еўрапейскім Саюзам у гэтым месяцы, ну, на жаль, малаверагодна. Зразумела. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў эксперт Ігор Тышкевіч. Зміцер Лукашук працавалі для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.